Янка купала дуб. Распустивши судша у глухим приволлі, сам один расте ён на далёкім поле. Як цар у короне, аб нічым не дбае, ці то стогне бура, ці віхор гуляе. На адным ён месцы днюе і начуе, много казак знае, много песень чуе. Дождж падмыў карэнне, у ім дупло, як хата, ён стаіць і дрэмле, грозны, расахаты.